Доброго ранку! Усім глядачам добра ранка! Привітання, сябри! Йо-хо-хо! Салют усім! Уф, думала, не поспію, однак поспіла. Кася, а ти чому так дивно виглядаєш? Ха! Ви на кот моєї розкудлаченої прически? Ну так, ти на себе не подобна. Зато я подобна на тих, у кого сьогодні свято. А у кого ж сьогодні свято? А ви здогадайтеся, здогадайтеся. Може, сьогодні день і льва? У яго такая ж кудлатая грыва. Лев, я думаю, можа далучыцца да свята, але сённяшні дзень днём не льва называецца. Тады, можа, свята сёння у ангарскага труса ці венгерскай аўчаркі камандор? Яны таксама вельмі сімпатычныя асобы, але не. Думайце яшчэ. Дзень галандскай белахохлай курыцы ці дзень шатландскай хайлэндскай каровы? Альбо... Хлопчыкі, вы называеце канкрэтных жывёл. А паспрабуйце абагуліць усіх іх адным словам. Які яны ўсе? Давай думаць, Лёша, як адным словам можна назваць усіх тых, каго мы называлі, і сённяшнюю Касю? Ну, каго мы сёння называлі, і Кася сёння кудлатая. Геніяльна, Лёша! Значыць, сёння дзень кудлатых, правільна, Кася? Хух, ну нарэшце здагадаліся. А здорава, што прыдумалі такі дзень. Тыя, у каго непаслухмяныя валасы, могуць не думаць пра фены, лакі, расчоскі, прыгажосць. Дзяўчынкі і хлопчыкі з такімі прычоскамі, вы можаце зрабіць селфі і даслаць нам свае фотаздымкі. А тыя, хто хадзіў дагэтуль з вельмі акуратнымі валасамі, сёння крыху пафантазіруйце і далучыцеся да нас, кудлатых. І таксама фотаздымкі нам дашліце. А мы задавальненнем фотавыстаўку ў дабраранку наладзім. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны dobraranok.tv@gmail.com. А хто мне адкажа, у каго з мультяшных герояў была непаслухмяная шавелюра? Мне адразу успомніўся дамавёнак Кузя. Так, правільна. Ён такі смешны і прычоска ў яго ускудлачаная. А як думаеце, вадзяны з мультфільма «Лятучы карабель» можа адзначаць сённяшні дзень? Думаю, можа. Калі яшчэ больш свае валасы раскудлачыць. А давайте зараз уключым для прагляду мультфільм і вызначым, якія прычоскі носяць там героі. Ці ёсць сярод іх кудлатыя асобы. Добрая прапанова, Кася. Мультфільм, сябры. Ну і каго з герояў мультфільма мы можам далучыць да тых, хто адзначае сённяшні дзень кудлатых? Авечка можа. Так, Кася? А Касі няма? Ну ось куды яна пабегла? Не ведаю, але упэўнены, што зноў нешта прыдумала. Так, ой, вось. Не паспелі яшчэ без мяне засумаваць? А дзе ты бегала, неўгамонная наша? Правільне было спытаць не дзе, а зачым. І зачым ты бегала? Я вам да свята вось смачненькага прынесла. Дзякуй. Стоп! Частавацца будзеце, калі адкажаце, які сёння дзень. Ну як жа, мы ж высветлілі дзень кудлатых. А яшчэ? Ну, калі паглядзець, што ты, Кася, прынесла пячэнні з шакаладам і шакаладныя цукеркі. Дык мусіць, сёння яшчэ дзень усяго, што пакрыта шакаладам. Якія ж вы разумныя, хлопчыкі, правільна адгадалі. Тады я прапаную крыху успомніць гісторыю шакаладу. Можна. Пачынай, Лесік. Значыць так, радзімай шакаладу, як і дрэва какава, з'яўляецца цэнтральная і паўднёвая Амерыка. Але шакалад не адразу стаў такім, як ён выглядае зараз. Вядома. Спачатку індзейцы на працягу многіх стагоддзяў змешвалі молатыя і абсмажаныя какава-бабы. А пасля туды дабаўлялі горкі перац і пілі гэты напітак. Во, ён жа быў горкім і пякучым на смак. Ну так, але індзейцам вельмі падабаўся. І пілі яны гэты шакаладны напітак спачатку ў халодным выглядзе. А як какава-бабы трапілі ў Еўропу? Рэцэпт шакаладнага напою на еўрапейскі кантынент і какава-бабы завезлі іспанцы. Яны лічылі, што шакалад узмацняе сілы і ад яго хутчэй загойваюцца раны.
І хутка шоколад став любимым ласункам во всіх країнах Європи. Правильно, Леша. А я ведаю, что коли частуйся шоколадом, дык у организме вырабляется, як его, о, вспомнила, гормон счастья. Класс. З'ел плитку шоколаду и настрой у повным парадку. Головное ведать меру. А я зараз пропоную частоваться шоколадным печеньем и цукерками и отрымливать асолоду от них и от мультфильма, які мы будем глядеть. На самой справе сябровство допомагае у шматликих перашкодах. Ага, добра, калі ёсць сябры. Вось як вы ў мяне. Я ведаю, вы заўсёды мне дапаможаце. Як і ты нам. Не сумнявайцеся, можаце заўжды на мяне разлічваць. А ведаеце, хто з жывёл лічыцца самым дружалюбным? Сабакі. Так. Собаки разумеют человечие эмоции и пошути лепш, чем любые иншие живелы. Яны самые лепшие сябры для человека. А я б назвала яшчэ дружалюбным дельфина. О, правильно, Кася, дельфины одни из самых разумных живел у свете. И яны вельми дружалюбные. И вельми любить гулять. Часто можно убашить, як дельфины плывут за кораблем ти за лодкой у моря. Нібы говорить людям, калі ласка, погуляйте с нами. А ведайте, як дельфины дыхают. Як? У них есть оттулины у верхней частцы головы, с допомогой яких живелы и дыхают атмосферным поветром. А под водой кольки дельфинчики могут находиться? У основным 10-15 хвилин. Значит, дельфины выныривают на поверхню, каб глытануть поветра? Менавито так, Кася. Як же они туда спять? Доброе пытание, Леша. Я ведаю як. Мы у гэтым нейк разбираліся. Зараз расскажу. Давай. Значит так. Як высветлили вучоныя, у дельфіну левой и правой паўшар'і мозга спять не як у нас, а по чарзе. Пакуль одно отпачывае, другое не спіць? Так, Леша. А потым наадварот. Малайчына, Кася. Добра ўсё растлумачыла. Не перабівай, разумнік. Я яшчэ не ўсё сказала, што хацела. А што ты яшчэ не дасказала? А тое, што цяпер нам зразумела, што ў дельфінаў іншы раз заплюшчана толькі адно вока. Таму што другое ў гэты час сны салодкія глядзіць. Ага. А яшчэ можна сказаць, што дельфіны цудоўныя выратавальнікі. Так, Лесік? Так, Кася. Вядомы не адзін выпадак, калі дельфіны ратавалі тых, хто тануў, ці абаранялі ад драпежных акул, нават рызыкуючы сваім жыццём. Нічога не скажаш, смелыя жывёлы. А я зараз прапаную паглядзець мультфільм таксама пра адну каманду выратавальнікаў. Ну вось і ўсё на сёння. Час з гледачамі развітвацца. Сябры, няхай у вас будзе дзень цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку. Толькі быць усім абавязкова. Я праверу.